постсавецкае жыццё пасля імперыі. Каб зразумець наяўны стан белкульту, непазбежна давядзецца вяртацца да ягоных вытокаў. Да той кропкі адліку, з якой пачалася культурная адысея незалежнай Беларусі. І гэта, безумоўна, год 1991, калі мы нечакана сталі умоўна асобнымі і нібыта свабоднымі. Савецкая імперыя спыніла сваё існаванне, а разам з ёй сканала і сістэма яе мастацка-ідэалагічнага забеспячэння. Бо за саветамі культура разглядалася дзяржавай пераважна як рэсурс прамоцыі дзейнага рэжыму. Яна мела выключна службовыя функцыі, мабілізавала і натхняла. Прамывала мазгі і ўзрошчвала энтузіязм, а ўсё, што стваралася па-за межамі гэтай місіі, выглядала для савецкай улады сумнівным ды падазроным. Было, па сутнасці, неабавязковым, а ў найгоршым выпадку нават варожым. Такім чынам, савецкі культурны ўлад увесь час змагаўся з іншароднымі элементамі, з доўгімі валасамі і джинсовымі клёшамі, гітарным рокам і абстрактным жывапісам, няправільным кіно і не той вершаванкай, голасам Амерыкі і радыё Люксембург, Элвісам Прэслі і Мікам Джаггерам, нямецкім порно ды падпольнымі выставамі вораг заўсёды быў дзесьці побач. А калі не быў бачны, яго трэба было хуценька адшукаць ды прызначыць. Варожымі лічыліся ідэйныя пошукі і стылістычныя эксперыменты. Карацей, усе магчымыя адхіленні ад бягучага курсу рэжыму. Савецкая культура ніколі не вырабляла самураю стылю ды вострых разумнікаў. Яе найвышэйшым дасягненнем было выхаванне ціхіх канфармістаў ды памяркованых інтэлектуалаў. Выключэнні, канешне, існавалі. Караткевіч, Высоцкі, Мамардашвілі, Кім Хадзееў, Жанна Гузарова, але ў агульным кантэксце яны выглядалі статыстычнай памылкай і добра ведалі, як заставацца адначасова істотнымі для сваіх і нябачнымі для ўлады. Шчыра кажучы, адзінай савецкай культуры ніколі не існавала. Па-першае, была відавочная ментальная і мастацкая нестыкоўка цэнтра і ўскраін. Метраполія і нацыянальныя рэспублікі фактычна жылі на розных планетах. Па-другое, ніхто не адмяняў несупыннай барацьбы за рэсурсы паміж маскоўскімі элітамі і рэспубліканскім кіраўніцтвам. На лакальных праектах цэнтр звычайна эканоміў. Па-трэцяе, канспіратыўна квітнеў творчы андэрграунд. У адказ на ідэалагічны прэсінг ён фармаваў адмысловую культуру сакрэтнага спажывання. Савецкае грамадства дзейнічала як падвойны агент. Тут камсамолец, там бітламан. Тут самацветы, там Высоцкі. Тут Штірліц, там Джеймс Бонд. Тут Кандрат Карпіва, там Уільям Берроуз. Чорныя акуляры, у кішэні Пастэрнак і валіце вы лесам са сваім камунізмам. Але ў краіне закрытых межаў прастора манёвру была жорстка абмежаванай. Вулічную выставу мясілі бульдозерамі, за нелегальны кінапрагляд можна было трапіць у вязніцу, а за дзёрзкія вершыкі вылецець з краіны. Што адбылося, калі імперыя знікла? Дзве навіны. Добрая і не вельмі. Добрая, стары парадак разляцеўся ўшчэнт, а не вельмі ён сканаў, але не сышоў. Новая незалежнасць прачнулася на рэштках былых дасягненняў і вучылася быць значнай насуперак старым савецкім схемам. Хочаце яшчэ метафор? Дык вось. Уявіце, што ў вашай хаце раптам адрубілі святло. І былое простае жыццё нечакана зрабілася трывожным ды спрэчным. Усё не так. Бо тое, што лічылася тваёй краінай, ужо не твая краіна. Вядомая табе гісторыя больш не твая і хлусіць як можа. Твае героі, не тыя героі, твая мова зноў не твая, і ты сам невядома хто
інтуітыўны дызайнер сусвету, якога няма. Твая правінцыя робіцца дзяржавай, і трэба вучыцца самім вырабляць святло. Рух пасля імперыі – шлях вынаходніцтва радзімы. З усімі гераічнымі высілкамі, канцэптуальнымі памылкамі ды траўматычнымі наступствамі. Глядзі і лічы перавагі ды паразы. Першае і галоўнае – камунізм памёр неадваротна. Пераможны марш усох да шорахату пенсіянерскіх тэпцяў спарахнелай эліты. Міфалогія працоўнага класа і ягонай рэвалюцыйнай тэорыі скончыла сваё існаванне з нагоды татальнай несумяшальнасці з рэчаіснасцю. І што з таго? А вось што. Краіна пазбавілася мэты. Улада страціла алібі. Чырвоны паравозік вычарпаў паліва, і народ прачнуўся ў пустэчы. Кожны ў сваёй. Нібыта ў кніжцы пра Буратінку прывабная заслона знікла, а за ёй і ржавыя дзверы невядома куды. І твае ключы да іх не пасуюць. Другі важны маркер часу, замест агульнай лініі руху, паўстае канкурэнцыя ідэалагічных праектаў. Плюралізм падыходаў пазбаўляе ад аўтарытарнага кіравання тваім лёсам. Працуе прынцып адкрытага мікрафона і стварае акно магчымасцяў для авантурыстаў і прадзісветаў. Трэці значны момант – смерць герояў. Камуністычная ідэалогія была немагчыма без сваіх легенд і амбасадараў. Іканастас культурных герояў, збольшага пакутнікаў і ахвяраў, працаваў як нябесны батальён змагароў за лепшую долю. А культурніцкія палітычныя эліты шыравалі ў фармаце яе лакальнай адміністрацыі. Падкідывалі дровы ў вечны агонь, трымалі градус публічнага энтузіязму. Канец казкі пазбавіў сэнсу і іканастас, і ягоную абслугу, яны сталі аднолькава неістотнымі. Сцэна глобальнай містэрыі аказалася пустой. І што з таго? Насамрэч, сур'ёзная штука. Самалёт яшчэ ляціць, а пілоты скончыліся. І вось тут варта пазначыць істотнае. Сістэмы з'яўляюцца і знікаюць, матрыцы паўстаюць і разбураюцца, але ж соцыум нікога не чакае. Ён жыве далей скрозь усе траблы і катастрофы, які час, такія героі. І культура пераходнага стану хварэе сінхронна з грамадствам. Таму шараговым маркерам жыцця пасля імперыі пазначым калапс дзяржаўнай культурнай палітыкі. Абараняць няма чаго, ухваляць няма каго, заклікаць няма куды, забараніць незразумела што. Дырэктыўна-бюракратычны варыянт праладнай культуры губляе моц рэсурсу ўлады, бо ёй пасля імперыі не стае ані ідэй, ані сродкаў. Адначасова трапляе ў заняпад і майстроўня інтэлектуальнага пошуку, той самы паддашак, дзе вырабляюцца канцэпты. Разумнікаў больш не шануюць. Разумнікаў тут амаль не засталося. Наступны пойнт – канец лінейкі якасці. Ступар стылю з'яўляецца разам з крызісам улады. Пустэчу на вышэйшых паверхах вертыкалі сэнсаў запаўняюць інтэрвенцыі больш жвавых суседскіх культур індустрый, а да таго надыходзіць рэнесанс падполля. Нечаканы статус майстрымнага прадукту набываюць нізавыя вульгарныя трэнды. Вулічныя спевы і дзікунскія графіці, самаробныя кінаспробы і таннае чытво, хуліганскі дрэс-код і смеццевы лайфстайл. Адсутнасць рэсурсаў, крызіс сэнсаў, стылістычны безмяжак і хваравітыя амбіцыі – вось вам суплёт фактараў адбудовы двух вымярэнняў пераходнага крэатыву. Першае – эксперымент без берагоў. Другое – выбух пасрэднасцяў. Адукацыя замінае, бо вядучай персонай постімперскай культурнай сцэны, то бок культуры амаль без удзелу дзяржавы, ёсць так званы шэраговы спажывец. А ён хоча
каб культура была адпаведна ягоным патрэбам. Гэта значыць зразумелай, ненапружнай і зручнай. Так у былых краінах Савецкай імперыі паўстае камерцыйны культурніцкі рынок. Наіўны спажывец шукае наіўнага аўтара, а попыт, вядома, нараджае прапанову. Таму наступная рыса постімперскіх часоў – інтэрвенцыя дылетантаў, імправізацыйны менеджмент. Вычарпанасць старых эліт вымушае шукаць новых пілотаў. Можна запрасіць звонку, можна пракачаць кагосьці са сваіх, у любым выпадку мэтчу не будзе, бо замежнік не зловіць кантэкст, а тутэйшы ніколі падобнага не рабіў. Варта зразумець, культурніцкі менеджмент цьмяных эпох па вызначэнні недасканалы, блытаны і павярхоўны. Такія часы, такая свабода. Прысутнасць адсутнасці сэнсу, мэтаў, рэсурсаў ды канцэптаў. Татальная незавершанасць пісьма. Гэта культура рызыкі. Жыццё, якое стамілася быць нармальным. Пасля імперыі дэнс на могілках. На пачатку 90-х адначасова бездапаможна выглядаюць дзве класічныя фігуры савецкага культурнага ладу – інтэлігентны ўтрыманні і нязломны дысідэнт. Інтэлігента шкада, бо ў эпоху смерці ідэю ён губляе алібі і канчаткова ператвараецца вандроўнага найміта. А дысідэнт варты жалю, таму што змагаецца выключна са сваімі ілюзіямі. І ілюзіі стабільна перамагаюць. Праўда ў тым, што па-за межамі спектаклю ўлады яны абодва нічога не вартыя і нічога не вырашаюць. Жыццё пасля імперыі разбурае папярэднюю піраміду сэнсаў і ўчорашнія аўтсайдеры робяцца поп-зоркамі. Былая культура падполля набывае статус важнага чынніка грамадскіх зрухаў і параджае моду на альтэрнатыўны стыль жыцця і штодзённы перформанс асабістага існавання. Масацкая партызанка сыходзіць у шоу-бізнес і набывае камерцыйную вагу. Культура-актывізм засвойвае ролю прыватнага прадпрымальніка. І вось вам чарговая адметнасць постімперскага існавання. Радыкальная прыватызацыя культурніцкай працы. Сітуацыя ідэйнага калапсу стварае новы тып творчай асобы – мікс паэта з прадзісветам. Ён выглядае адначасова безнадзейна другасным і крымінальна свежым. Як яго пазначыць? Не трэба хадзіць далёка. Геній кінавестэрнаў Серджа Леоне галоўным героем сваёй славутай трылогіі абраў чалавека без імя. Там кожны мае імя, а вы самы цэнтравы – не. Скажаце, чалавек ніхто? Наадварот. Чалавек здольны быць кім заўгодна. Майстар культурнага манёўру. Персанаж спарахнелага шоу, які зазірнуў чужы сцэнар. І гэта ўжо пра нас. Хісткі мейнстрым пераходнага ладу спажывае рэшткі суседскіх палёў і нараджае герояў гнуткага прызначэння – транзітыўных актывістаў. Іх відавочна зашмат і адначасова замала. Транзітыўны актывіст – фігура памерная. З аднаго боку, ён ахвяра мінулых раскладаў. Як выхаванец савецкіх часоў мае звычку махляваць і шыфравацца, фрагментарную адукацыю, фінансавую разняволенасць і нуль разумення глобальных трендаў. З другога боку, гэта чалавек мазаічнага досведу і інтуітыўнага густу, шалёны энерджайзер, інтэлектуальны імправізатар і мастацкі авантурыст. Ён робіцца магчымым у сітуацыі крызісу індустрыі і адсутнасці лінейкі якасці. Ён сам адначасова крызіс і якасць. І рушыць як партызанская адзінка па рэштках былога культурнага парадку. Зрэшты, ніякага парадку ў прынцыпе не бачна. Ёсць прастора фрагментарных ініцыятыў і пярэсты склад іх удзельнікаў. Кожны не ў фокусе. Кожны хоча нязбыўнага,
кожны згубіў яснасць быцця і гарантаваны заробак, кожны адчайна мроіць прачнуцца ў сваёй краіне. І баіцца, што хтосьці прачнецца раней і сапсуе свята. Але дзе падзеі? Дзесяцігоддзі несвабоды, агрэсіўнага праграмінга калектыўнай свядомасці, інфармацыйнага голаду і блакіроўкі вольнага грамадскага жыцця вырабілі з патэнцыйных актывістаў прыўкрасных візіянераў і безадказных летуценнікаў, планіроўшчыкаў немагчымага. Рок-н-рольная рэспубліка Мроя зрабілася нашай малой радзімай. І калі што, мы дзейнічаем, як навучыліся. Мы мроем. А потым лямантуем, што ўсё не так. Мелася быць урад незалежнай краіны, замест таго шчыруе каланіяльная адміністрацыя. Хацелі Берліна ды Парыжа, але чамусьці з-за плота зяе маскоўскі Крэмль. Шукалі нацыянальную ідэю, знайшлі палітычную цэнзуру і культурны тэрор. Нібыта гадавалі грамадства, атрымалася нацыя эмігрантаў. Рэжысура перамог, сышла ў хатні дызайн. Хацелі, як у Вільні, а трапілі ў Вавілон. Што замінала і будзе далей замінаць росту транзітыўнай нацыі? Падмена дайвінга тюнінгам. Нябачная і істотная. Абмежаванасць досведу і бязмежнасць ілюзій. Звычка спрашчаць невартае спрашэнне і разменьваць будучыню на кангрэсы беларусістаў. Такім чынам, на полі постімперскай культуры маем шэраг разнастайных вектараў. Тут суіснуюць розныя формы жыцця. Аскепкі савецкага чалавека ў дыяпазоне ад топ-бюракратыі да багемных мастачкоў і дваровых піянтосаў, новыя рамантыкі ў пошуках нацыянальнай ідэнтычнасці, унутраняя Еўропа і новая мабільная, крэатыўны клас і свядомы нацыянал-бізнес, накіды свежай поп-індустрыі і спазніўшыся авангард, крытычныя мысляры і маладыя прагматыкі. І ўсё? Ясная справа, не ўсё. Культура пасля імперыі – адкрыты праект без відавочных прыярытэтаў. Як той казаў, anything goes. Усё дарэчы. Трэба адзначыць, ніякага сінхрону тут няма. Розныя сегменты фрагментарнага культурнага поля рухаюцца з рознай хуткасцю. Нізавыя практыкі, гнуткія і дынамічныя, сістэмныя інстытуцыі больш інерцыйныя. У сітуацыі пасля імперыі бюракратычныя структуры жывуць у фармаце перманентнай стагнацыі. Яны губляюць статус падашка, бо страцілі колішнюю манаполію на культурны дызайн і патрэбу ў засваенні нізавых ініцыятыў. А нізы неяк даюць рады самі. Што застаецца? Старыя кантакты, тэхнікі ўплыву ды прага самазахавання. Гібрыдныя тэхнікі спалучэння савецкага аўтарытарызму і еўрабізнесу. У абодвух выпадках не паўстае новых сэнсаў, бо і там працуюць схемы перакачкі чужога прадукту і спажывання запазычанага. Рэмікс, рэмейк, камбэк, фанфік, красовер. Таму чарговая рыса жыцця пасля імперыі – прынцыповая другаснасць культурных матрыц. Спевы наўздагон тым, хто ніколі не ведаў, што ты ёсць. Піцерскі Дэвід Боуі, мінскі Марк Нопфлер, маскоўскі Борхес, львоўскі Мік Джаггер, эстонскі Дэвід Лінч. Чаму так? Бо новы лад яшчэ не склаўся. Машына крэатыву працуе слаба, новых творцаў няма дзе ўзяць, а новая публіка саспець не паспела. Не факт, што яна нам дарэчы. Не факт, што мы ёй спатрэбімся, таму размаўляем з тымі, хто ёсць, пра свой абмежаваны рэсурс. Фрагмент да фрагменту, рэшткі да рэштак, Боуі не будзе, вось вам Башлыкевіч. І нарэшце яшчэ адно, надзвычай істотнае. Масква ў галаве. Фраза Лявона Вольскага – выдатны маркер, каб пазначыць нібыта зразумелае, аднак амаль неўлоўнае. Бо тут адразу пра ўсё. Жыццё, лёс, адчай, кураж і культуру.
Тры аспекты залежнасці: улада, свядомасць, светапогляд. Калі больш дакладна, архітэктура ўлады, фармаванне свядомасці, дызайн светапогляду. Масква ў галаве – гэта калі там больш за Менск, але менш за Вавілон. Калі трапляеш у свет глобальных праектаў, якіх ты не замаўляў, і жывеш грандыёзнымі перамогамі, якія табе не належаць. Вялікі брат кліча на сваё мега-шоу. Так паўстае прывід значнасці, альбо комплекс непаўнавартасці, бо ўсё найлепшае прыходзіць звонку, бо без Масквы ты нішто, ніхто і клічуць цябе ніяк. Згодна з імперскім раскладам, маскоўскія паўсюль цэнтравыя. А для цэнтра правінцыя не партнёр, а ўскраіна, у якой па вызначэнні не мусіць быць нічога адмысловага свайго. Гэта падаецца зручным, бо ўсё зробяць старэйшыя браты. Гэта выглядае трагічным, бо замест нацыянальных эліт прыходзіць каланіяльная адміністрацыя. Галоўная прага – застацца правінцыяй. Галоўная траўма – застацца правінцыяй. Галоўная трывога – застацца правінцыяй. Правінцыю робіць правінцыяй не тапаграфія, а харэаграфія. Агрэсіўны лад татальнага падпарадкавання, размен мыслення на рытуалы лаяльнасці. Згода быць сыравінным рэсурсам. Масква ў галаве – гэта форма залежнасці. Гэта згода на тое, каб на тваім паддашку жыў сусед, кідаўся адтуль дырэктывамі, як цаглінамі, і на тваім падворку пасвіў свае танкі. Каб тваім капітанам, сумленнем і розумам быў чужаніца, каб тваё жыццё спажываў той, каму ўсё адно, як табе баліць. У гэтым раскладзе ты закладнік і памагаты. Як скажуць, так і будзе, а ты адно пагаджайся і не адсвечвай, бо твая справа не замінаць. Гэта выглядае самым простым спосабам адкруціць час назад і зрабіць усё зноў зразумелым і стабільным. Унутрэнні рост падмяняецца пастаўкамі ў цэнтр. Улада дэлегуецца ў метраполію, і гэта аўтаматычна робіць цябе правінцыяй. Масква ў галаве – гэта не выбар, а згода. Згода быць залежным, несамастойным і неістотным. Гэта жыццё па чужых партытурах, асіметрычны абмен нацый на камфорт інерцыйных эліт. Аддаем сваё, каб прыняць чужое і палюбіць яго, як сваё. Культурны абмен? Не. Ментальная інтэрвенцыя. Ін'екцыі канфармізму і халопства гэтай хаявай з аднабаковым рухам. Яму пофігу твае фідбэкі. Вялікі брат патрэбны, каб заставацца малодшым, бо наяўная ўлада залежных не ведае, як быць вялікімі. Але ж не менш бездапаможна шчыруюць і партызанскія візіянеры. Розныя грыбы з таго ж кошыку. Олдскульны рэжым і тармазнутае дысідэнцтва лажаюць у сінхрон, бо іх рабілі ў адной савецкай канторы на агульнай фабрыцы мрояў. І гэта ўсё? Не ўсё. А дзе тут мы? А вось тут. На нічыйнай паласе вайны канцэптаў, паміж хлуснёй залежнасці і прывідам свабоды, у нелінейнай прасторы прыватнага самавызначэння. Дадатковая рыса постсавецкай культуры – эмацыйная нестабільнасць. Як той казаў, тэатр псіхічнай неўраўнаважанасці. Зрухі паточнай свядомасці ператвараюць жыццё грамадства ў дзівацкае шапіто з разгубленым персаналам. Гэта дом, з якога раптам сышоў аб'юзер. І без гэтага знаёмага гвалту робіцца неяк няёмка. Але жыццё пасля імперыі пазначае неадваротнасць перамен. Усё было назаўжды і раптам скончылася. Фарш немагчыма правярнуць назад. І гэта дрэнная навіна для савецкага фаршу, а таксама для тэарэтыкаў умоўнага адраджэння. Бо з абодвух бакоў ідэйнага супрацьстаяння шчыруюць рэканструктары фантомнага учора. І абодва бакі адчайна вынаходзяць не будучыню, а мінулае.
улюбёным жанрам пераходнай эпохі робіцца вайна канцэптаў. Яе натхняюць, раскручваюць тры рэчы. Першае – наш досвед каланіяльнай залежнасці. Другое – агульны страх будучыні. І трэцяе – імперская прага падмены рацыянальных аргументаў вайсковымі аперацыямі. Спрачаюцца не дзве праўды, а две цяжкія ілюзіі. І кожная, згодна з правіламі вайны, імкнецца знішчыць праціўніка. Зрэшты, тое, што ёсць два бакі, суцэльная лухта, насамрэч значна больш. Але ж амаль усіх вылучаюць гістарычны рамантызм, адмова лічыцца з нязгоднымі і святая вера ў сваё права кіраваць працэсам. Адкуль гэта ўсё? Вядома, рэха імперыі. Самае смешнае, што такім чынам аднаўляецца не адзінства, а раз'яднанасць. Нацыя сыходзіць у ментальную партызанку, дзе ў налепшых традыцыях другой сусветнай змагаецца не з акупантамі, а паміж сабой. Замест вертыкалі сэнсаў паўстае гарызанталь нязгоды. І гэта тое, што ў пераходныя часы існуе там, дзе мусіла быць адэкватная культурная індустрыя. Але замест яе дагэтуль маем вайну мазгоў на паддашку, творчы безмажак у падмурку і татальны communication breakdown у смеццевай прасторы як бы нашага, як бы рынку. Пасля імперыі застаюцца вайна з мінулым, фантомная памяць і партызанская будучыня. Постсавецкая – гэта складана. Гэта поле з разгубленым гледачом, дзе адначасова адбываюцца футбол, хакей, воднае пола і конкурс прыгажосці. Авацыі сыходзяць у гістэрыку ці страляніну, а вядучых гульцоў звычайна не бачна. Тут хранічна не стае сцэнарыстаў, затое кожны сам сабе рэжысёр. Пераразмеркаванне ўлады і рэсурсаў вызначае маштабы поспеху і часам робіцца галоўным дасягненнем творчай брыгады. Цягам фармавання новага культурнага рынку і калапсу традыцыйных падыходаў да творчасці эстэтычнае, палітычнае, камерцыйнае і аўтарскае канчаткова губляюць сваю самастойную вартасць. Посткамунізм павольна пераходзіць у постсучаснасць, каб трапіць на бясконцую вайну культур. Агулам маем праблемны дыягназ. Раз'яднанае грамадства, страчаная шкала каштоўнасцяў, нуль гарызонту, вайна канцэптаў, інерцыйная індустрыя, трыкстеры як новая эліта, калапс стылю, выбух слоўніка, культурныя інтэрвенцыі, змаганне за рэсурсы, нізавая самаарганізацыя, стыхійны культур-дызайн, абрыў камунікацый, інфармацыйны перадоз. Як гэта лячыць? Не тое пытанне. Больш правільна запытацца, ці ёсць гэта хвароба. Для расцярушанай свядомасці норма – гэта адсутнасць нормы. Ланцужок колішняй культурнай дынамікі разарваны, і ўсе паверхі выжываюць па-свойму. Паддаша гоніць шум, культурная індустрыя харчуецца імпартам, а нізавыя актывісты жывуць як жылі. Таму што побытавы партызанінг, агульная дэцэнтралізацыя і стылістычны хаос заўжды былі натуральнымі формамі іх існавання. Постсавецкі транзітыў – гэта рух паверх бар'ераў. Праблема не ў яго наяўнасці, а ў тым, што ён адчайна спазняецца, безнадзейна тармазіць і рэгулярна адкручваецца назад. Што замінае? Савецкая оптыка, камфортная учора ды цьмяная заўтра. Што застаецца? Збіраць фрагменты, шукаць тлумачэнне, рабіць сваё, чытаць чужое. Москву ў галаве заб'е не правільны правадыр, а запуск трансфармацыі.